Диспетчер Ульяна, слушаю вас. Здравствуйте, это город Барановичи, 6, номер 5. Слушаю вас. Традыцыйнае прывітанне, а за ім няпростыя праблемы. Затапілі суседзі, адключылася святло, прарвалі трубы. У сярэднім за суткі тут прымаюць да 1000 званкоў. Ульяна Емельянюк працуе крыху менш за год. Кажа, што шквал зваротаў прыпадае на першую палову дня, з 9 раніцы і да гадзіны. Яе асабісты рэкорд – 420 заявак за працоўную змену. Мы-то весь удар на себя принимаем. А некоторые еще до сих пор думают, что они звонят в ЖЭС диспетчерам. Мы им пытаемся объяснить, что уже нету диспетчера в ЖЭСах, что сейчас единый контакт-центр. Приятно это, когда звонят люди со словами благодарности, там, «спасибо, что вы нам помогли». Вот это очень приятно, что не зря мы там существуем и что не зря целый год мы помогаем людям. У кантакт-цэнтры працуе 21 чалавек. У адну змену выходзіць 9, працуюць кругласутачна, уначы дзяжурыць два дыспетчара. У калектыве маладосць і прагрэсіўнасць спалучаецца са шматгадовым вопытам. Міхаіл Трыханюк у камунальнай службе з 1985 года. У меня опыт большой, потому что приходилось работать и мастером-строителем, и сантехников работал. Поэтому практически все, что связано с работой, я все это знал, где действительно человек терпит бедствие, ему нужно срочно помочь. Эти заявочки у нас сразу все на контроле, потом мы их перепроверяем в течение рабочего дня, выполнено, не выполнено, отмечаем. Есть такой обзвон и спрашиваем. И когда уже жилец говорит «спасибо, все, я доволен». Сапраўдную спякоту тут адчулі, калі ў вобласці пачалі падаваць цяпло. За 3 дні дыспетчары прынялі звыш 11 тысяч зваротаў. Калі тэлефоны гараць, званкі прымае нават начальнік кантакт-цэнтра. На ім і самыя складаныя звароты. Не стоит никогда отрываться от своих, да, сотрудников, и когда сам садишься выполнять их работу, приходит определенное понимание, что нужно диспетчеру, что можно улучшить, где они хитрят передо мной, что это так невозможно. То есть понимаешь работу, и уже можно принимать какие-то решения. За год да сістэмы падключыліся 36 прадпрыемстваў вобласці, якія аказваюць камунальныя паслугі насельніцтву. Сістэма звароту грамадзян стала празрыстай. Напрыклад, калі заяўка выканана неякасна, яна ставіцца на кантроль і здымаецца толькі па ўзгадненні з жыхарамі. Сёння кантакт-цэнтр мае намер пашырыць свае паўнамоцтвы. Мы работаем на территории всей области. На данный момент это все предприятия ЖКХ подключены к нашему единому областному контакт-центру. Ну и мы сейчас ведем работу, чтобы расширять список поставщиков, которые к нам подключены, в том числе и дорожные службы в регионах, и кооперативы. Новы год работы адзіны абласны кантакт-цэнтр пачынае з запуску акаўнтаў у папулярных сацыяльных сетках і месенджерах, каб быць заўсёды на сувязі з насельніцтвам, дапамагаць вырашаць праблемы і расказваць пра свае поспехі. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».